А ў міністэрстве жыллёва-камунальнай гаспадаркі абмяркоўваюць магчымасць скарачэння тэрміну адключэння гарачай вады. Зараз ён, згодна з нарматывамі, складае 14 дзён. За гэты час спецыялісты правяраюць на трываласць падземныя камунікацыі, састарэлыя трубы мяняюць на новыя, сучасныя. Скарачэнне тэрмінаў гэтых работ хвалюе найперш саміх мінчан. Адсутнасць гарачай вады на працягу 2 тыдняў выклікае шмат нязручнасці. Пытанне ў профільным міністэрстве разглядаецца. Примеры, когда работы выполнялись и в течение 5 дней, и в течение 7 дней, есть. Не скажу, что их очень много, но они есть. Чем обусловлен этот срок? Обусловлен состоянием сети. Соответственно, если сеть достаточно новая в отношении, можно сказать, жилых домов, новостроек, то и работы по ее обслуживанию и профремонту выполняются быстрее. Зараз працягваецца падрыхтоўка да абагравальнага сезона. Каля 40% жылога фонду ўжо атрымалі свае пашпарты гатоўнасці. Усе работы павінны быць завершаны да 1 кастрычніка.